Святый Михале Арханёле, ангельских войсков славный князь, хвалы ты, Божия оборонца, и Беларуси опекун. Михаэль, хто ж як Бог, так учить заклик твой, отгони духов злых, хай стримає Бог їх. Михаэль, хто ж як Бог, так учить заклик твой, отгони духов злых, хай стримає Бог їх. Будь оборонцем у змаганні, нас бережися род спокус, каб дух Антихриста не забив, знов скинь у пекла сатану. Михаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, отгони духов злых, хай стримає Бог їх. Михаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, отгони духов злых, хай стримає Бог їх. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з духом твоїм. Я збавлення майго народа, з якого б утиску не покликали мяне, я почую їх і буду їх панам навеки. Гэтымі словамі антифоны Новоход, дорогие браты и сестры, распочинаем святую імшу, падчас якой молимся у наступных інтенціях. Першая інтенція – молюся за бацькоў, дзяцей, якія рыхтуюцца да першай святой камуніі у нашай парафіі, за вашыя сем'і, каб добры Бог адарыў патрэбнымі ласкамі, каб Богам былі моцныя. Другая інтенція – молимся у дзень жыцця за сем'і, якія чакаюць нараджэння свайго дзіцяці, аб павазе да ненароджанага жыцця, таксама аб шчаслівым нараджэнні і аб дары зачацця. І трэцяя інтэнцыя, молимся аб ласцы жыцця вечнага ў валадарстве нябесным для памерлага Мар'яна Гарадзецкага, таксама для ўсіх памерлых з сям'і. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашы недасканаласці і грахі. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшу я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты усе наказы святого закону заснаваў на любові да Цябе і ближніх. Дай нам сілы заўсёды выконваць Твою волю, каб мы маглі дасягнуць жыцця вечнага.
праз Пана нашага Єсуса Христа, Твайго Сина, які з Тобою живі і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Початок книги пророка Агея. У другі год панавання короля Дарія у першы дзень 6-го месяца Пан скіраваў сваё слово праз пророка Агея да кіраўніка Юдэі Зарабабеля, сына Салятаэля, і да першасвятара Jesúsa, сына Єгоцадака. Так кажа Пан Магуцяў. Народ гэты гаварыць: яшчэ не надышоў час будаваць дом Пана. Таму Пан скіраваў гэта слова праз прарока Агея. Ці вам самім надышоў час жыць у абкладзеных плітамі дамах, калі гэты дом у спусташэнні? І таму так кажа Пан Магуцяў: звярніце вашы сэрцы на шляхі вашыя. Вы сееце шмат, а збіраеце мала. Есце, але вам не досыць. П'еце, але не наталяеце смагі. Апранаецеся, але вам не цёпла. І хто зарабляе плату, зарабляе, каб пакласці у дзіравую торбу. Таму так кажа Пан Магуцяў: звярніце вашы сэрцы на шляхі вашыя. Падыміцеся на гару, нанасіце дрэва і будуйце дом, каб я знайшоў у ім упадабанне і праслаўляўся, кажа Пан. Гэта Слово Божие. Спявайте Пану, бо народ свой любить. Спявайте Пану, бо народ свой любить. Спявайте Пану новую песню, хвала Ему на сходе святых. Няхай радуецца Ізраїлю тим, хто яго стварыў. Сыны Сіону няхай цешацца ў сваім валадары. Спявайце Пану, бо народ свой любіць. Няхай праслаўляюць імя Яго на эўтанцы, няхай зайграюць Яму на бубне і арфе, бо Пан любіць свой народ, покорных коронуе збавленнем. Спявайте Пану, бо народ свой любить. Няхай ускликают святые у славе, няхай радуются на ложах своих, похвалы Богу на их уснах. Гэтая хвала для ўсіх ягоных святых. Спявайце Пану, і народ свой любіць. Аллилуйя, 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 Я дорогой, правдой, життё, кажа Пан, ніхто не приходить до Отця інакш, як тільки праз мяне. Аллилуйя,
Пан з вами. и с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Хвала Тебе, Пане. У той час тетрарх Ірад пачуў пра ўсё, што здзяйснялася Езусам, і пачаў сумнявацца. Бо адны гаварылі, што Ян уваскрос з мёртвых, другія, што з'явіўся Ілля, іншыя ж, што паўстаў нехта з даўніх прарокаў. Але Ірад казаў: Яну я адсек галаву. То хто ж гэта, пра каго я чую такія рэчы? І хацеў убачыць Езуса. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Паважаныя сабраты ў Христовым святарстве, дарагія сёстры і браты ў Христе Пану нашым збаўцы, зумная моладзь, дарагія дзеці. Чытаем сёння пачатак кнігі прарока Агея. Гэтая кніга цесна звязана з кнігай Ездры, якую таксама ў гэтых днях чытаем. І апавядае яна аб лёсе перасяленцаў, тых, хто прабываў у вавілонскай няволі і, дзякуючы ласцы Бога і рашэнню караля персідскага, якія захапілі ўладу у Халдэі, яны могуць вярнуцца на сваю радзіму ў Іерусалім і адбудоўваць святыню. І прарок Агей піша свой заклік да гэтых людзей, якія ўжо вярнуліся. Яны вярнуліся на радзіму, пачалі з запалам будаваць, але паявіліся першыя праблемы. Па-першае, мясцовыя жыхары, значыць язычнікі, якія жылі ўжо на гэтай тэрыторыі, чыняць розныя перашкоды. Па-другое, у іх не хапае сродкаў на будову. І таму яны кажуць, пачакаем, можа, лепшых часоў. Але прарок Агей перадае ім фундаментальную праўду. Праўду аб тым, што трэба паставіць супольнае дабро, дабро народу, выбранага Богам народу, справу адбудовы святыні вышэй за свой асабісты камфорт і сваю асабістыя выгоды. Бо яны пабудавалі сабе ўжо добрыя дамы, уладкаваліся, могуць бяспечна жыць у сваіх сем'ях, але дом Божы стаіць у руінах. Для Пана Бога важна, каб гэты знешні знак яго прысутнасці, святыня, быў як мага хутчэй адбудаваны. Тады людзі, выбраны ім народ, змогуць аднавіць сваю сувязь з ім, з нябесным іх айцом. Тыя людзі зноў адчуюць сябе Божымі дзецьмі. І прарок звяртае іх увагу на тое, што эканамічныя цяжкасці, тое, што яны сеяць шмат, а жнуць мала, тое, што яны ядуць, але ім не хапае гэтай яды, п'юць, але это не наталяе іх смагі, апранаюцца, але ім не цёпла, што гэта з'яўляецца вынікам таго, што яны не слухаюцца Бога. Яны тлумачаць якраз, што гэта праблемы, цяжкасць не ад нас залежыць, таму мы не можам будаваць. А прарок кажа, таму няма благаславенства над вамі, над вашымі сем'ямі, што вы не ўзяліся за гэтую справу, што кожны і кожная з вас хочуць дбаць перш за ўсё пра сваё. Таму гэту працу адбудовы трэба пачынаць неадкладна, інакш у народа астыне запал і згасне гэты духоўны энтузіязм, і яны адчуюць бессэнсоўнасць свайго жыцця. Браты і сёстры, калі чалавек не мае вялікіх ідэалаў, не мае вялікай мэты
для якой яму жыць, то гэтае жыццё становіцца такім шэрым, панурым, прыходзіць рутына, і чалавек траціць сэнс гэтага жыцця. Таму Пан Бог, як добры айцец, стварае гэтыя цяжкія сітуацыі ў нашым жыцці для таго, каб чалавек абудзіўся, каб разважыў, што для яго самае важнае ў жыцці. Звярніце вашыя сэрцы на шляхі вашыя. Это значыць, зазірніце ў сваё сумленне, якім шляхам вы ідзеце. Я дарога і праўда і жыццё, кажа Пан, ніхто не прыходзіць да Айца інакш, як толькі праз мяне, чулі мы ў акламацыі перад сённяшнім Евангеліем. Пан Езус сам называе сябе дарогай, шляхом, па якім мы дойдзем да з'яднання з Богам Айцом. Але трэба, каб мы ў жыцці сяброўства з Езусам паставілі на першае месца. Так шмат ёсць людзей, якія займаюцца ўсім, чым толькі можна на гэтым свеце. Это справы добрыя, карысныя. Але калі гэта адбываецца цаной душы чалавека, цаной сяброўства з Богам, цаной малітвы, цаной удзелу у нядзельнай святой мшы, все гэта замест таго, каб дапамагаць, становіцца перашкодай для вечнага збаўлення. У сённяшнім Евангеліі мы пачулі аб тым, што Ірад хацеў убачыць Езуса. Мы сучасныя людзі б цешыліся, што хтосьці хоча пачуць пра Езуса, хтосьці хоча убачыць тое, што адбываецца ў касцёле, а можа, чалавек навернецца, а можа, гэта дапаможа яму больш паверыць у Пана Бога, але само жаданне з цікавасцю штосьці ўбачыць у касцеле. Альбо нават такі-то цуд, надзвычайнае якое-то з'яву, само па сабе яшчэ не вядзе да навяртання. І гэтая цікавасць Ірада, яна была павярхоўнай. Пацвярджэннем гэтага з'яўляецца сцэна, калі Езуса звязанага, пабітага, аплёванага прывядуць да Ірада, калі Пілат адашле яго у Вялікую пятніцу, каб Ірад судзіў Хрыста, а не ён. І ён будзе хадзіць, прыглядацца, як напісана ў Евангеліі, чакаў убачыць якісьці цуд. Але ён не чакаў, каб навярнуцца. Цуд яму быў патрэбны толькі, каб штосьці новае перажыць. Каб пазней пахваліцца можа перад сваімі вяльможамі, а вы бачылі такое, а я бачыў. Браты і сёстры, пасланне прарока Агея і таксама Евангелія паводле Лукі, фрагмент гэты вельмі актуальныя для нас. Бо мы, сучасныя людзі, глядзім на касцёл як на святыню Бога і разумеем, што і парафіяльная супольнасць, і аддзельна ўзятая група вернікаў у парафіі, все гэта патрабуе і нашага клопату, і нашай руплівасці, і адважнага служэння. Кажу не толькі пра святароў, але цяпер стаўка ідзе на верных свецкіх. Бо самі бачыце, што нас, святароў, становіцца менш, святары хварэюць, святары выязджаюць таксама. І таму кожны і кожная з нас павінны ўсвядоміць адказнасць за касцёл, да якога мы належым. Мы не можам быць у гэтым касцёле пасіўнымі людзьмі. Я толькі гляджу, што адбываецца, можа, часам крытыкую, пахвалю, калі што здарыцца, добра там атрымалася. Мы павінны тымі дарамі, якімі Пан Бог нас адарыў, служыць. Служыць сваім блізкім, хатняму касцёлу, якім з'яўляецца сям'я. Мы павінны служыць
справам важным для Бога і для Касцёла. Тыя людзі, якія ахвяравалі свой час, свой высілак, каб 9 месяцаў маліцца за ненароджанае дзіцятка, якому пагражае аборт, тыя, якія ахвяраваліся, каб прыходзіць на святыя імшы у абарону жыцця, якія моляцца за свае сем'і, за сваіх родных альбо за знаёмых, якія маюць праблемы ў гэтай сферы. Гэта людзі адказныя, гэта людзі, якія з'яўляюцца сведкамі непапулярнай праўды, неактуальнай, бо сучасны свет, ён больш за смерцю, чым за жыццём. І гэтая смерць часам больш духоўная, чым фізічная. Як шмат людзей у нашых парафіяльных супольнасцей вельмі рэдка прыступаюць да святой камуніі, вельмі рэдка спавядаюцца. Ходзяць цэлымі днямі, месяцамі, а нават і гадамі, як жывыя трупы у стане граху. Цікавяцца справамі Касцёла, там чымсьці, што адбылося незвычайна, але гэта не вядзе да таго, каб іх вера ўзрастала. А вера, яна падказвае нам, што сяброўства з Езусам, калі мы перажываем з ім сваё жыццё, калі мы дзелім з ім свае радасці і смуткі, нашыя поспехі і паражэнні, калі мы пазнаём Езуса праз чытанне Святога Пісання, праз трыванне на адарацыі, калі мы наследуем яго стыль жыцця, калі мы жывём так, як ён нас навучае, калі мы стараемся сведчыць аб яго любові у адносінах да нашых бліжніх, всё гэта дае нам глыбокі сэнс, як давала ізраілітам справа будовы святыні. Калі мы займаемся сяброўствам з Езусам, нашае жыццё ўсё больш становіцца скіраваным на вечныя каштоўнасці, перш за ўсё на любоў Бога і бліжняга. І гэты свет, якім мы павінны жыць, разам з няверуючымі, слабаверуючымі людзьмі, альбо тымі, хто адмовіўся ад сваёй веры, гэты свет, ён нам дадзены, каб мы, карыстаючыся ім, узрасталі в сяброўстве з Езусам і дзяліліся нашай любоўю з братамі і сёстрамі, якія яшчэ яго не ведаюць альбо ад яго адвярнуліся. Нашая вера – гэта як прытуліцца да Хрыста, нашага адзінага Пана і нашай адзінай любові, нашай канчатковай мэты і найвышэйшай вартасці у нашым жыцці. Пане Езу, просім Цябе, абудзі ў нас жаданне наследаваць Цябе, быць падобнымі да Цябе кожнага дня. Учыні таксама, каб мы любілі Тваю святыню, Твой касцёл, каб мы былі вернымі нашай каталіцкай веры, нават тады, калі здаецца, што ўсё вакол рушыцца. Пане Езу, просім Цябе, з Тваёй дапамогай мы хочам ісці, углядаючыся таксама ў прыклады святых, якія поўнасцю прысвяцілі сваё жыццё справе Твайго збаўлення, адбудовы Твайго дому, забываючыся пра сябе і пра іншыя малыя мэты. Пане Езу, учыні, каб мы былі Тваімі вучнямі. Да Бога нашего милосердного Отца у небе узнесем молитвы полные покоры. Молимся за святый Костел, каб он мог повсюдно и свободно обвещать Христа. Тебе просим. Молимся за народы, які живуть у незгоді, каб яны досягнули тривалого миру. Тебе просим.
Молимся за людей, которые постоянно живут в грехах, как Бог дал им силы вырваться с путов зла. Тебе просим. Молимся за людей, которые переследуют христиан и погарджают ими, как их досягнула ласка навертания, и они смогли выправить учиненное зло. Тебе просим. Молимся за деток, которые познают Божию любовь подчас катехезы, которые у гэтым годзе прыступят до першей коммунии святой, за их батьков и родных, каб Пан Бог им благословлял, а Маці Найсвятейшая, каб мела их у своей опецы. Тебе просим. Молимся за тех, кто поднял обовязок духовной адопції дзіцяці ненароджанага, за бацькоў, якія чакаюць нараджання дзіцяці, за тых, хто моліцца аб дар зачацця і аб дар жыцця, каб Бог умацоўваў іх у сваіх намаганнях. Тебе просим. Молимся за памерлага Мар'яна Гарадзецкага і за ўсіх памерлых сям'і гарадзецкіх, каб добры Бог прыняў іх да сваёй хвалы ў небе. Тебе просим. Молимся за нас тут собраных, каб Бог бараніў нас от крывадушных людей. Тебе просим. Выслухай нас. Боже, прими наши покорные просьбы и учини, каб усе люди, живучи згодно з навукой Евангелия, досягнули вечного счастья у небе. Праз Христа Пана нашего. Амен. Боже наш Ойче, просим, прими гэты хлеб и вино, наши дары, плен працы рук людских и плоды земли. Боже наш Ойче, просим, прими. Боже наш Ойче, просим, прими. Боже наш Ойче, просим, прими все, что мы от Тебе маем у житті, нашую радость, боль, працу и любовь. Боже наш Ойче, просим, прими. Боже наш Ойче, просим, прими. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам, всему костелу святому. Милосердный Боже, ласкаво прими дары Своего люду, и ученика по Найсвятейшем сакраменте мы отрымали ласки, яких сынов ним довером прагнем, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серце, узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Заправды годно гэта и справедливо, слушно и збагавенна, каб мы заўсёды и усюды Табе складали подяку. Пане святы Ойче, усемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего. Мы з удячной любовью славляем Ягоную смерть,
З живою вірою визнаєм Його з мертвих повстання. З моцною надією чекаєм Його прийстя у славі. Тому з аньолами з усіми святими ми прославляєм Тебе разом з ими вскликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, повния хвали Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе, пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі, праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен.
Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заусёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликане на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Будь же прославленный, Иисус Христи, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься, Христе, зараз и навек, хосты и сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, хосты и сокрыты, Бога человек. Будь же прославленный, Иисус, Збавца наш, як ягню покорный в свой смертный час. Славься, Христе, зараз и навек, хосты и сокрыты, Бога человек. Молимся. Боже наш Ойче, завсёды падтрымлівай Твоёю дапамогою тых, каго ўзмацняеш сваім сакраментам, каб мы, дзякуючы таямніцам, у якіх удзельнічаем, спазналі ў нашым жыцці плён адкуплення праз Христа Пана нашага. Amen.
Запрашаем маці, якія чакаюць на нараджэнне свайго дзіцяці, бліжэй алтара на благаслаўленне. Молимся. Пане Божа, стварыцель усіх людзей, Твой Сын моцаю Духа Святога нарадзіўся з Панны Марыі, выпалаціў даўні доўг першароднага граху і адкупіў чалавецтва. Прымі ласкава пакорныя малітвы сваіх слугаў, якія просяць аб шчасці і патомства, якое павінна прыйсці на гэты свет. Няхай шчасліва народзяць сваіх дзяцей, каб увайшлі да супольнасці Тваіх вернікаў і праз святыя паводзіны заслужылі вечнае жыццё праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Дзякуй за супольную малітву. Пасля святой імшы бацькоў папрашу астацца тут у касцёле на спатканне, на бацькоўскі сход перад прыняццем першай святой камуніі. Менавіта тыя бацькі, якія сёння прыйшлі на гэтую сустрэчу, прашу астацца. На сённяшні вечар, на спакойную ноч з верай прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Прагну быть с Тобой, прагну жить с Тобой, прославлять имя Твое святое. Маешь для мяне планы дивные, мой Ойче, Боже мой. Прагну быть с Тобой, прагну жить с Тобой, прославлять имя Твое святое. Маешь для мяне планы дивные, мой Ойче, Боже мой. Ангел Панський вествовал Панне Марии, и почерла з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.